яго падбег. А я дзяўчынка, і мне трэба саступаць. То яшчэ чаго? Хто і павінен саступаць, дык гэта ты. Рэч не твая і не мая. Давай вырашаць, каму яна дастанецца. Але мы ж нават не ведаем, што там унутры. Я ведаю, там напэўна новая сукенка. А можа там прыгожая машынка? Да ніякая машынка туды не ўлезе. О, глядзі, тут нешта напісана. Для прыгод. Луяна, пэўна, тут нешта цікавая. А давай адкрым і даведаемся. Не-не-не, але тут яшчэ напісана не чапаць. Праўда? Дай пагляджу. Дай нету, наадварот. Чапаць напісана. І сапраўды. Ну што, глядзім, што там? Ты нікому не расказвай. Я і нікому не раскажу. А вось глядачы. Нашы глядачы любяць сакрэты, таму хай гэта будзе між намі. Дамовіліся, сябры. Цёма, і ўсё ж такі нешта тут, ну, не так. І што не так? Заплечнік пакінулі нам для прыгод. Ну, для прыгод, але можа гэта не нам. Ой, здаецца мне, Яна, не любіш ты прыгоды. Ну, нічога, ў падарожжа я адзін адпраўлюся. Я так не гаварыла. Глядзі, карта падарожжа, каб мы лепш ведалі, куды ісці і не блыталіся. Ой, менавіта так. А гэта, каб зрабіць мільён прыгожых фотаздымкаў і паказваць сябрам. Ты, Лічка, як заўсёды красуешся. Хоць камера гэта для цябе. А вось яшчэ цікавая рэч. Бінокль. Каб глядзець далёка-далёка. А яшчэ тут ёсць шары. Цікава, навошта ён у падарожжы? Ой, Цёма, да нас нехта ідзе. Хутчэй усё хаваем. Хаваем усё. Добрый вечер, сябры мае. Давай. Цёмачка, Янушка, чым займаецеся? А мы з Янкай, мы тут гуляем. Угадайчык лепва. Так давайте я з вами. Валінка, зараз поіграеш? Так, хутчэй ж, гарачы жа хлеб. Хлеб гарачы. А вось з гэтым шарыкам гуляць нельга. Чаму? Таму што гэта адзін з тых шарыкаў, якія насылаюць непрыемнасць. Ой-ой-ой-ой! І што зараз будзе? Трэба хутчэй яго пакласці туды, дзе ён раней ляжаў, а потым прагаварыць адны словы. Чаму? Мы не памятаем, адкуль гэта шарык тут з'явіўся. Сапраўды? Не памятаеце? Да. Дрэнна, чакай непрыемнасцяў. У цябе, Яначка, усе твае сукенкі стануць непрыгожымі. А ў цябе, Цёмачка, усе машынкі сапсуюцца. І мы больш ніколі не зможам нашым гледачам паказваць мультфільм. Палінка, а непрыемнасці не прыйдуць да нас, калі мы пастараемся ўспомніць, дзе гэты шарык узялі? Так, вядома. А тады ўспамінаем, Янка, ўспамінаем. Мы ўспомнілі, вось, дзе мы гэты шарык узялі. Дык гэта ж заплечнік. Так, хтосьці вырашыў выкінуць. А мы вырашылі, ну, каб рэчы проста не ляжалі, ну, каб на сметнік іх не выкідваць, каб, ну, яшчэ можна было імі, ну, пакарыстацца. Якія малайцы! Тады пакладзем гэты шарык на месца. Ой, паклалі. А зараз трэба прагаварыць словы, каб з намі нічога не здарылася. Ой, мы гатовыя. Так, паўтарайце за мной, толькі вельмі гучна, каб нас пачулі. Мы паспрабуем. Мы, Цёма і Яна. Мы, Цёма і Яна. Просім прабачэння. Просім прабачэння. За тое, што кранулі. За тое, што кранулі. Рэчы мы чужыя. Рэчы мы чужыя. І адразу будзем гаварыць дарослым. І адразу будзем гаварыць дарослым. Калі знойдзем нешта чужое.
калі знойдзем нешта чужое. І заўсёды будзем чытаць. І заўсёды будзем чытаць. Тое, што напісана на рэчах. Тое, што напісана на рэчах. Ага. Стоп. Адкуль ты ведаеш, Палінка, што нешта было напісана? Здаецца, што трэба вам усё ўжо расказаць. Што расказаць? А тое, што гэтыя рэчы аднаго знаёмага вам падарожніка. Якога падарожніка? Я зразумеў, гэта Нестара. Так, ён прымесе, не збіраўся ў падарожжа, а потым пабег у краму нешта дакупіць. І гэта ты прыдумала пра шарык. Які непрыемнасці насылае. Вось вы здагадаліся. Спадзяюся, што вы зразумелі, што кранаць чужыя рэчы нельга. Зразумелі. Нам проста так хацелася адправіцца ў падарожжа. Скажу вам, сябры мае, што Нестар абяцаў узяць нас з сабой. А пакуль паглядзім мультфільм, бо нашы сябры-гледачы доўга чакаюць. Давайце паглядзім. Ой, вось і паглядзелі цікавы мультфільм. А Нестар дагэтуль яшчэ не прыйшоў. Нам жа трэба вырашыць, куды адправіцца ў падарожжа. Так, і з датай вызначыцца. Гэта ўсё добра, але кожны падарожнік ведае, што ўсе справы трэба рабіць на свежую галаву. Таму час нам і нашым гледачам ісці адпачываць. А Нестар? З Нестарам мы пра ўсё дамовімся. А зараз ручкі тварыкі мыем. Зубкі чысцім і ў ложачкі бяжым. Хуценька засынаем і сны цудоўныя глядзім. Добрай усім ночы. Доўгі дзень, цёплы дзень, адплывае за аблокі. Сіні тень, сонны тень, адпаўзае ў кут далёкі. Збеглі зайкі ўсе ў лясні, змоўклі птушак на насны. І буслы ў гняздо схавалі свае доўгія насы. Баю-бай, баю-бай, баю-бай.